Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла. Замест оркестра птушки и шум ветру. Лясная акустика не горш за міланскі ласкала. Рэпертуар у духу, чаго папросіць душа. А ў лесе яна ўсё больш патрабуе народнага. Пандемія застала Маргарыту Ляўчук на гастролях у Італіі. 6 вялікіх пастановак. Адну з апошніх адмянілі ў сувязі з коронавірусам. 2 тыдні на самаізаляцыі ў гарадской кватэры і дзяўчына рванула на сваю малую радзіму. Потому что хочется домой, к родным. Хочется в свои края. Вот если сидеть где-то, то сидеть дома. Знаете, дома и родные стены лечат. И как-то все протекает быстрее. Потому что в Минске в 4 стенах просто делать нечего. Одни сериалы и все. А здесь и лес, и природа, и родители, и дом, и огород, и собаки, и кошки. Больш за 30 адмененых выступленняў у Беларусі, Украіне, Літве і Італіі. Працоўны графік перакрэслілі на нявызначаны час. Зараз жыццё артысткі праходзіць у бацькоўскай хаце пад Брэстам. Пустыя графы ў штодзённым раскладзе запоўніў агарод. Я однажды посадила морковку, и она взошла только, я не знаю, в августе, наверное. Поэтому я сказала, что пап, давай, ты садишь, я полю. Пакуль пустазелле не пайшло ў рост, Маргарыта практыкуе іншы фітнес па-вясковаму. Давай, давай, Дуся, Дуся, выжимай. Давай, давай, Дуся, Дуся, прибавляй. Ты ноги пять, Дуся. Под пастамі сотні лайкаў і каментараў. Выхад на сцэну замянілі сацыяльныя сеткі. Баба Рыта і ў агонь, і ў ваду, і ў падпаленую хату. Жартуе, але гэта не дакладна. Мы просто проводим так свое время на самоизоляции и хотим хоть чуть-чуточку рассмешить людей. Все пишут, что вообще все круто, давай продолжать дальше. То есть я бы, может, дальше не снимала, если бы не вы, люди. Вы просите просто, давай, давай, Марго, еще так весело, так круто. Поэтому вот мы со всей моей семьей и придумываем для вас такие смешные ролики. Без сцэнарыя і з першага дубля. Усе ідэі вісяць у паветры. Хапай і ў прамы эфір. Снимаешь? Нет, сейчас я снимаю. Снимай. Почти, почти. Может быть, вот здесь вот где-то. Родныя бачылі Маргарыту разы 3-4 за год, і гэта пры лепшым сцэнарыі. Дзяўчына прызнаецца, пандэмія дазволіла зменшыць тэмп і разгледзець самае важнае ў жыцці. Цяпер сям'я – гэта яе каманда. І рэжысёры, і рэквізітары, і касцюмеры. Конечно, рад. Только что она скучает без работы. А так, рад, что она дома, рад, что она с нами, рад видеть ее. Ну, рад, конечно, что она здесь. Тым часам Маргарыту ўжо пытаюць, дзе набыць квіткі на сасновы канцэрт. У адказ жартуе. Дайце адрас вашага лесу, прыеду. Гумар наўрад ці доктар прапіша ў рэцэпце, але менавіта ён дапамагае захаваць прысутнасць духу ў няпростых абставінах.